У сённяшнім выпуску мы вам раскажам пра траецкі касцёл у старажытным мястэчку Ішкальдзь. Гэты найстарэйшы храм на тэрыторыі Беларусі у першую чаргу вылучаецца тым, што дайшоў да нашых дзён у першародным выглядзе ажно з сярэдзіны 15 стагоддзя. Паводле меркавання беларускіх навукоўцаў, гісторыя мястэчка пачалася з 1449 года, калі смаленскі намеснік Мікалай Неміровіч, герба Ястрабец, сын Яна Неміровіча, фундатара ўсялюбскага касцёла святога Казіміра, заснаваў у Ішкальдзі святыню ў гонар святой Троіцы, звеставання Панны Марыі і святога Мікалая. Паміж 1468 і 1471 гадамі біскуп віленскі Ян Ласовіч, вядомы рэлігійны дзеяч, асвяціў новазбудаваны касцёл. У другой палове 16 стагоддзя намаганнямі менавіта Мікалая Радзівіла Чорнага, галоўнага спадзвіжніка рэфармацыі ў Вялікім княстве Літоўскім, які атрымаў княжацкі тытул ад самой святой Рымскай імперыі, касцёл быў перададзены кальвіністам амаль на цэлае стагоддзе. Пасля, праз напады маскоўскага княства на Рэч Паспалітую ў 1665-1667 гадах святыня моцна пацярпела. Калі мы уважліва агледзім пабудову, то з лёгкасцю скажам, што траецкі касцёл узведзены ў стылі готыкі. Але ж ён усё роўна даволі моцна адрозніваецца ад храмаў заходняй Еўропы. Нягледзячы на тое, што само збудаванне з'яўляецца даволі масіўным, у яго архітэктуры няма ўзнёслай цэнтральнай кампазіцыі ці нейкага складанага скульптурнага афармлення. Будынак выкананы стрымана, у форме прастакутніка, накрытага высокім двухсхільным дахам. Унутры касцёл падзелены на 3 нефы. Нервюры, зробленыя са спецыяльнай цэглы, утвараюць уласна каркас гатычнага збудавання. Няма ў касцёле і прэзбітэрыя, адмысловай прасторы паміж навамі і алтаром, у чым таксама палягае адна з асаблівасцей гэтага храма. А што адбылося з касцёлам пасля апошняга падзелу Рэчы Паспалітай? Усё вельмі проста. Спачатку расійскія ўлады яго закрылі, а потым пераабсталявалі пад праваслаўную царкву. А ці ведалі вы, што Напалеон Орда, знакаміты мастак, гравюрыст, гісторык і этнограф, у другой палове 19 стагоддзя напісаў гэты храм і захаваў пацвярджэнне яго унікальнасці і першароднасці на старонках гісторыі нашай зямлі. Калі вы жадаеце наведаць старажытнае мястэчка Ішкальдзь, то туды можна дабрацца ад Мінска, пераадолеўшы ўсяго 112 кіламетраў.